ранку усім глядачам добраранка. Не глядячи на те, що зараз літо і канікули, ми, добраранковці, раємо своїм глядачам прочинатися як мога раніше. Каб зустрічу з нами не пропустіть. І каб шмат зробіть. Правильно, ми ж з вами не слімаки. Лесик, а при чим тут слімаки? Просто вони можуть спати, не прочинаючися, аж на 3 годи. Ого! Уявляю, коли слімака розбудіть, як йому гэта не сподобається. А ось наші глядачі наоборот. Нам вельми удячні, коли ми їх будемо своїми веселими жартами. Так, сябри? О, правду сказала. Будь здорова, Маргоша. Дякуй. А ці ведаєте ви, що чхнуть з розплющеними очима не тримається. Значить, ти чхаєш, ти глядиш, одно з двох. Лесик, а я ще що-небудь цікаве розкажи. Мені сподобалося так раніцю починати. Ну, добре. Ось откажите, яка мышца у чоловіка самая моцная? Може, біцепс? А ти, Кася, як лічиш? І я так лічу. Тому біцепс і тренують у спортивній залі, каб він ще мацнішим став. А вось і не. Самая моцная мышца у чоловіка – гэта язик. Ого! Який цікавий факт. Запомню. А вось хто з живел, ніколи не висовує язик. Нешта такое про крокодила чула. Правильно, Маргоша, гэта крокодил. А ён што? Такі вихований? Ты не, просто як би зубастик не старався, висунуть язик у яго не атрымаецца. А откажите, у кого з живих істот самые великие вочы? Може, у сови? А може, у страуса? Не, у гігантського кальмара. Уявіте, яго вока памерам з футбольний м'яч. Ого! Ось у гігантського кальмара мусить і зрок. Усё бачить вакол. Ну, Лесик, ты у нас ходячая энциклопедия. Что б мы без тебя робили? Смяялися і жартовали. Ти ж у нас вядомая жартовниця. Тільки сміятися було б не вельми корисно. А так кожен з нас уносить свій уклад у агульну доброранковську справу. Лесик відказує за цікаві факти, я за жарти. О, як я розумно сказала. А я за що відказую? Ти, Маргоша, за те, каб ми не сварилися, а я ще за привабний знешній вигляд, пригожі прически, я ще За цікаві мультфільми? Правильно! І якраз один з їх я і пропоную зараз поглядіти. З задовольненням. Хе-хе-хе-хе. Що так тяжко вздихаєш, Кася? Да так подумалася. Про що? Може, які спеціальні вітамінчики є для розуму. А то я вунь, як Лесик усе запам'ятає, а у мене у одного вуха улетіло, а у другое вилетіло. Читать, Кася, треба болей. А я ще можна у корисні гульні гуляти, які пам'ять розвивають. А є такі гульні? Відомо. Так чого ми у їх доготуль не гуляли? Ваша сябровка, можна сказати, на очах пам'ять губляє, а я не мовчать. Кася, супокойся. Зараз ми погуляємо одну таку гульню. Ага, давай. А що для цієї гульні треба? Увага і сконцентрованість. І все. А я ще речі для гульні. Так. Лючка, лійка і фломастери. Откажи, Кася, що ти бачиш на столі? Так, мяч раз, машинка два, лялька моя 3, лейка 4, фломастери 5. Ось. А зараз запомни, як гэты речі розкладені на столі, що побач з чим ляжить. Зрозуміла? Зрозуміла, не маленькая, запомнила. Отвернися. Отвернулася. Тю-тю-тю-тю-тю. Готово. Поворачивайся, Кася. Що тут не так, як було раніше? Так. На столі нема. На столі нема. Ні, здається, усі речі на місцях. Ви мене розіграли, признавайтеся. І не думали. Успомни. Лейка лежала побач з лялькой,
А зараз? А зараз з лялькою ляжать фломастери. А, ви просто їх місцями поміняли, я зрозуміла. А калі зразумела, дык паехалі далей. Адвярніся. Адвярнулася. Хутчэй там. Паварочвайся і скажи, што змянілася на гэты раз. Зараз я вам усё скажу. Так, мяч побач з машинкой, машинка з фломастерами, фломастер з лейкой. Здається, усё на своїх місцях. Упэўнена? На ўсе 100, нічога не змянілася. А новага пасажыра ў машынцы не заўважыла? Лялька? О, і як гэта я? Не разумею. Ну, давайте апошні раз паспрабуем. Я адварочваюся. Глядзі. Так, машинка з лялькой фломастер з лейкой. Стоп! Мяч знік. Яго не стало на столе, так? Нарэшце, правільна, малайчына. А карысная гэта гульня таму, што развівае памяць і уважлівасць, якіх табе іншы раз не хапае. Зразумела. І мне вельмі спадабалася. Дзякуй, сябры. Будзем зараз кожны дзень мяне трэніраваць. Такую памяць сабе натрэнірую, не пазнаеце потым. А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Там таксама ў розныя цікавыя гульні гуляюць. Ага. Вы за што я люблю Нюшу? Дык гэта за яе супераўскую фантазію. Проста вы з ёй вельмі падобныя. У якім сэнсе? Лесік мае на ўвазе, што ты, Кася, такая ж фантазёрка. А, гэта так. Я люблю выдумляць розныя гісторыі. Можа, калі вырасту, стану знакамітай пісьменніцай. Што, не верыце? Чаму не верым? Верым. Вы яшчэ будзеце ганарыцца тым, што сядзелі са мной за гэтым сталом. О, чуць гук скайпа. Нам разумны глядач тэлефануе. Чаму гэта глядач? Можа, глядачка? Я за глядачку, а ты, Маргоша? А я сёння скажу, што будзе хлопчык. Так. Ажно тры. Ага, прывітанне! Привет! Это в такое явление, что это можно видеть на небе. Это похоже на ежика. Похоже на бегемота. Похоже на черепашку. Их можно увидеть на небе. Так, сонейка, месяц, зорки, самолет. Ды шмат чаго можна убачыць на небе. Когда темное, это тогда дождь. И они похожи еще на котика, там, на черепашку. На собачку. Ну что, ребят, догадались? Да, нет, догадались? А, дык гэта ж облаки, так? Правильно, это облака. Якая я малайчына! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Толькі зноў паспяшалася з адказам. Няхай бы гледачы адказалі. А мы глядачам вось якое пытанне зададзім. Сябры, намалюйце нам герояў мультфільма, якія каталіся на аблоках. Ну, як вам такое заданне? Добрае. А то... А яшчэ напішыце назву гэтага мульціка. Адрасы наши памятаеце? Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак ТВ /gmail.com. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А таму адразу пасля праграмы за справу. А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Глядзім! А ты што там разглядаеш, разумнік? Нішто, а каго? І каго? А вы здагадайцеся, скача і жужжыць над вухам. Як яна завецца? Камар! Неа, яшчэ одну подказку даю. Хто ходзіць над намі да гары нагамі? Муха? Яна! Уявіце, два вялізных вока мухі складаюцца з мноства маленькіх вочак. Каравул! Бедная мушка! Выпусти яе на волю! Кася, ты чаго? Я муху даследую і выпушчу. Не, зараз выпусти! Уяўляю, у якім стрэсе гэта беднае стварэнне зараз!
На самой справе Лесик, давай яе адпусцім. А мы, калі хочаш, мульцік пра муху паглядзім. На волю, муху, на волю! Ну, добра, выпушчу. Толькі не крычы так. Ну вось і ўсё на сёння. Спадзяемся, наш добры ранак вам спадабаўся. Мы стараліся, каб ён быў цікавым. А яшчэ вясёлым. Няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Я ўжо новы вясёлы сюрпрыз падрыхтавала, які даведаецеся, калі не праспіце і будзеце з намі.